Пятница у нас вечер на Белсаце. Першы ў гэтым годзе суб'ектыў разам з блогерам Нехта, журналістам Сцяпанам Святловым. Вітаю і віншую цябе, Сцёпа, з Новым годам. Прывітанне табе таксама ўсяго найлепшага ў 2020. Дзякуй вялікі. Я вось, дарэчы, заўважыў, што мы з табой разам праважалі 2019 і разам сустракаем 2020. Якое у гэтай супадзенне. студыі. Якое супадзенне. Я думаю, гэта добрая ўжо традыцыя будзе. Ну, паглядзім, як будзе. Напэўна, варта пачынаць. Так, калі пратрымаемся до канца году, то будзем працягваць суб'ектыў. Пачынаем. Цяжка ўявіць, але зараз у свеце самы розны час. У Нарвегіі 18:40, у Перу за поўнач, у Аўстраліі раніцы наступнага дня. А ў Беларусі па-ранейшаму сярэднявякоўе з нявольнікамі ды калгасным правадыром. У першым выданні суб'ектыву ў гэтым годзе вы пабачыце. Акрамя віншавання Лукашэнкі, Дорогие соотечественники, у беларусаў з'явіліся дзве новыя традыцыі. Расія заціскае нафтавы кранік, растуць кошты, штрафы, камуналка, пенсійны ўзрост, але мы шукаем пазітыў. Больш гаворым, менш жуем. Продажы жавальных гумак у свеце імкліва падаюць. Акрамя традыцыі навагодняга звароту кіраўніка краіны, у Беларусі, відаць, пачынаюць з'яўляцца дзве новыя, але пра ўсё па чарзе. «26-й раз дзед падатак, як ласкава называюць Лукашэнку ў народзе, павіншаваў беларусаў з Новым годам. как стремительно бежит время. Совсем недавно мы радовались, что стали свидетелями миллениума. И не заметили, что прошло уже целых 20 лет. А як жа тут заўважыць некія змены, калі кожны год адзін і той жа каменны твар прамаўляе адныя і тыя ж збітыя словы? Мир и спокойствие, стабильности и процветания. А пакуль у Балівіі пасля фальсіфікацыі выбараў скідаюць прэзідэнта, а ў Францыі паспяхова дамагаюцца адменаў падняцця коштаў на паліва і павышэння пенсійнага ўзросту, у Беларусі і фальсіфікацыі выбараў, і павелічэння коштаў на паліва, і павышэння пенсійнага ўзросту. А Лукашенка дзякуе за магчымасць гэта ўсё рабіць чамусьці Людям в погонах. а не беларусам, якія гэта трываюць. Іншая рэч, Зяленскі, законна абраны прэзідэнт Украіны, прыемна здзівіў інтэрнаўтаў, што звыкліся да фармальных і прадказальных прамоваў. Хто я? Той, хто сплачує податки, підрізає на дорозі, тримає вдома собаку, рудий мусульманин, має вади слуху, ненавидить оливки, ліберал, відмінник, не дивився «Гру престолів», сангвінік, веган, козиріг, не поступається місцем метро, донор крові, відмовився від пластику. Це кожен з нас. Це українці. А украінцы, у сваю чаргу, здзіўляліся Лукашэнку, чаму кіраўнік Беларусі віншуе па-расейску. Добрае пытанне да самых беларусаў. Не, это ненормально. Ненормально. Мы белорусы, мы должны по-белорусски. Конечно, хотелось бы слышать больше белорусской речи. Честно говоря, даже не обратила внимания, на какой он мой обращался до народа. Все-таки белорус на белорусском привык слышать поздравления от президента. Никогда он не размовлял на белорусской мове. Никогда. Можно поздравить на русском, тогда все поймут в любой стране. На самом деле я смотрел Зеленского, нашего не смотрел. Как бы это все вода, и мне это не интересно. Я сама разговариваю на 3 языках. Ну, включая белорусский, тогда на 4. Поэтому я как бы очень открыта к этому. Мне приятно было послушать нашего президента. И было приятно, мне было важно, что он скажет. Он с Россией дружит, и с Украиной дружит, поэтому я не удивлюсь, что он может и по-украински поздравить. Он такой человек у нас хороший, мне нравится. Дело в том, что поздравление нашего президента на русской или на белорусской мове никакого значения не имеет, потому что большинство населения его не смотрело. И то, что он несет, это никому уже не интересно этот бред смотреть. Хоть он даже бы по-английски это или по-немецки он бы поздравлял. Дарэчы, старая мантра пра «вы што, хочаце як ва Ўкраіне» цяпер спрацоўвае ўсё цяжэй. Мінімальны заробак краіны-суседкі ўжо на $20 вышэйшы, чымся ў Беларусі.
Ніколі такога не было, і вось ізноў. Мянчанка зняла на відэа, як камунальнікі косяць снег, які на пару дзён з'яўляўся ў Беларусі. І гэта яны яшчэ не пачалі асвойваць грошай, закладзеных у бюджэце ўласна на прыбіранне снегу, якога няма. А ў Воршы адчынілі новую краму. Разыгранкі, прызы, дэгустацыі, бясплатная цукровая вата. Забойная для некаторых беларусаў сумесь традыцыйна прывяла да штурханіны і абурэння абуральнымі дзеяннямі іншых абураных. Такім чынам браць штурмам крамы і секонд-хенды праз капеечныя зніжкі робіцца ўжо сапраўднаю беларускаю традыцыяй. Вось дзе ідэя для апазіцыі. Тым часам стала вядома, як будзе выглядаць Беларусь будучыні, дзякуючы сучасным тэхналогіям. Вось так выглядаць будзе тэарэтычна ў 2030 годзе зварот кіраўніка Беларусі, калі мы, вядома, нічога ж не зменім. Дарэчы, я бачыў такі падобны здымак Владимира Путина, што, праўда, там у 2024 крышачку раней, там растуць у яго ўвесь час шчокі. А што у Александра Лукашэнкі вырасла за гэтыя гады, калі прыглядзецца? По ідэі, толькі фарбуюцца, валасы не растуць, растуць толькі кошты ў Беларусі, але пра гэта крыху пазней паразмаўляем. Тым часам усе нагнятаюць, значыць, Расія закруціла кранік, зараз усім хана будзе, не будзе паліва. А вось расійскі эканаміст Алексашенко сказаў, што ніякай паглыбленай інтэграцыі не прадбачыцца. Але мне вось цікава не гэтая навіна, а вось прозвішча эканаміста, якіх сказаў. Алексашенко. Тут як бы і Алекса, і... Вельмі аўтарытэтны, я думаю, адмыслоўца, варта яму верыць. Ну вось, у тым-то і справа, што як бы... Калі не будзе, супакоімся, проста спадарства супакоімся, ніякай інтэграцыі. Але ўсё ж такі ў некаторых сферах Беларусь і Расія інтэгруюцца. Вось, да прыкладу, у Беларусі новая навіна. У Беларусі будуць утвараць больш таннага віна. Ну, тут... Чарніла, так звана, Чарніла, так. Ну, з усіх бакоў пазітыўная навіна. Вось, і ў Расіі ёсць брат такі, настойка баярышніка, сумна вядомая, шмат каму. Тым часам пазітыўная яшчэ адна навіна. IT-тэхналогіі крочаць па краіне. Вось Белта паведамляе, значыць, кіроўцаў у Беларусі будуць паведамляць пра здзейсненыя імі парушэнні моментальнымі смс-паведамленнямі. То бок адразу парушыў і з камеры хуткага рэагавання прыходзіць табе смс-ка са штрафам, з выпісаным пратаколам, з судом. Адразу з судом, вось гэта добрая ідэя. І з гадзінай, на якую трэба з'явіцца ў суд. І грошы адразу з карткі будуць маць ужо чагось. Дарэчы, пра гэта ўжо ўказалі, пра тое, што калі нейкія запазычанасці ў беларусаў будуць, а ты не будзеш плаціць гэтыя запазычанасці, то дзяржава можа з твайго рахунку зняць гэтыя грошы на пагашэнне, напрыклад, штрафу. Дарэчы, адно з новаўвядзенняў 2020 году. Апроч таго, расце камуналка, штрафы растуць, пенсійны ўзрост расце, а вось заробкі не. Толькі абяцаюць. А тут яшчэ і расейцы кранік на дружбе перакрылі. Хоць ты вешайся. Але не толькі я сваім суб'ектыўным вокам шукаю пазітыў беларускай рэчаіснасці, але і практычна кожны журналіст на Белсаце. Не заўжды ўдаецца, але мы стараемся. Гарачыя навіны вось гэтага пачатку новага года ў пазітыўнай тэлефоннай абгорцы самага папулярнага беларускамоўнага блогера на беларускім ютубе «Дарогі» вашай увазе. У каментарах на ютубе под выпускамі «Суб'ектыву» нас часцяком папікаюць у тым, што мы гонім розную негатыўшчыну, шукаем толькі дрэнныя навіны, гонім на вось гэтага апошняга дыктатара Еўропы, замест таго, каб хаця б хоць разік яго і пахваліць. Спадарства. Ну што ж, давайце у гэтым годзе, у першым «Суб'ектыве», паспрабуем разам пашукаць пазітыўныя добрыя навіны. Алло. Скажите, вот там отключила Россия нам зараз, а Александр Егорович сказал на днях, что альтернативные поставки повинны знайсці гэтымі днямі. Пошли там некие поставки? Ёсць некие позитивные новины? Я вибачаюсь. По усіх напрамках Росії альтернативні одноразові шукаємо. Я вибачаюсь, у нас там гук там оборвався, я на початку не чув, що ви казали. Пакуль контрактів нема.
Нема. А скажите, а вот там з Балтии, вот з країни Балтії сказали, там будуть так само запускати. Ці там щось? Шукаем зараз адасуль. То бок можна, калі пра пазітыў, сказаць, што мы так у чаканні і ў шуканні пазітыву. Можно ли так сказать? Классно, все, со святами вас. Доброго дня. Чакаем доброго дня. позитиву от вас, давайте. Алло. Министерство по налогам и сборам. Добрый день. И вам добрый день. Валер Руселик, программа «Субъектив» з этого боку. Послухайте, у меня такое задание сегодня дал редактор. Зробіть такую подборку позитивных новинок. Вот я там телефоную по разных министерствах, и знаете, вот наконт сборов. В этом году там разные новые сборы пошли, там базовые расти, штрафы Набирайте, растут. пожалуйста, нашего начальника управления Сергея Петровича. 229 79 09. Постойте, дайте я хоть запишу. Секундочку. Ну это ж пресс-центр. Да, но начальник нашего управления Сергей Петрович. То есть все вопросы как бы необходимо с ним проговаривать. Чекайте, Сергей Петрович. Так, а вы там чем занимаетесь? 229 229 79 79 09. 09. Сергей Петрович. Все, дякую. Что Сергей Петрович не подымает. Треба его штрафовать. Алло. Министерство труда. Добрый день, Ольга Михайловна. Да, добрый день. Добрый день. Валер Руселик, програма «Субъектив», журналист. Послухайте, Ольга Михайловна, роблю матеріал, такий огляд від початку года, що змінилося, як змінилося. Ось, в приватності, пенсійний узрост повеличений для мужчин у Білорусі. До 62. Не тільки для мужчин, а для усіх. Ну, я як мужчина, мені цікаві про мужчину. Я би вас в уголі відправляв на пенсію, там, ну, коли захочете, по жаданню. Послухайте, вот у мужчины до 62 годов. Александру Лукашенко, я поглядел, ему 65 годов. А чему его не отправлять на пенсию? Пенсия маленькая, ці есть некие іншие причины. Не в курсе? Нет, не в курсе. Я не знаю, оформлена ли у него пенсия или нет, если вас это интересует. По крайней мере, вот у меня сейчас таких данных нет. Алло. І все-таки, принаймні, одна позитивна новина у Білорусі знайшлася. Якраз під Новий год у нашій країні випав сніг. А тому надія на тое, што белае у нашай шэрай, суворай беларускай рэчаіснасці хоць час ад часу будзе белым, все-таки застаецца. Стоп, снят. Ну, так сабе навіна, канешне. Ну, ладно. Я вось што ўзгадаў, мы на мінулым тыдні не выбралі навіну года. Я прапаную з трох прынамсі выбраць. Значыць, глядзі, вось першы здымак. Лужа як Беларусь ці Беларусь як лужа. У Гомлі зрабілі незвычайнае фота. У Віцебску дэсантнік утрымаў зубамі школьную парту і у Менску кіроўца аўтобуса паказаў пасажыру фігу. Слухай, все навіны як на падбор, но вось першая, мне падаецца, сапраўды сімвалічная навіна, бо Беларусь перадусім, а тут акурат у гэтым годзе паўстала пытанне нашай незалежнасці, суверэнітэту. Так што нават вот дождж паказвае нашыя межы, дзе мы жывем, у якой краіне, у якой будзем жыць. Ну то жыве Беларусь. Жыве? Вечна? Таму давай зараз развітаемся, але суб'ектыў не скончыцца на гэтым, таму што ў нас ёсць яшчэ вельмі важны матэрыял. Я яго анансую, а ты развітайся. Добра, спадарства, тады ўжо так. З вами працаваў Віталь Бабін і Сцяпан Святло ў студыі Белсат, праграма «Суб'ектыў». Дзякуй вялікі за тое, што былі з намі цягам гэтыя гадзіны. Мы сустрэнемся ў наступных эфірах, а Сцёпа яшчэ штосьці мае вам сказаць. Не маглі прапусціць гэтую навіну. Мода на жуйкі. Як памятаеце, прыйшла адносна нядаўна ў 90-х, хто, можа, заспеў, але ўжо цяпер гэтая мода пайшла на спад. Продажы жуек у свеце з 2010 да 2018 года упалі на 4%, а ў ЗША ажно на 23%. Калі такая тэндэнцыя захаваецца, у хуткім часе жаваць будуць толькі каровы ды іншыя жвачныя жывёліны. Можа, яно і добра, некаторым сапраўды часам лепш жаваць, чым казаць, але ж насельніцтва ў свеце з кожным годам расце, а продажы жуек падаюць. У гэтай вельмі складанай справе разбіралася Марыя Арцыбашева.
Белая гора, сасновая магістраль, вяршкі з цукрам, лакрычны лулу. Гэта названне фільму або страву, а першых жуек такіх папулярных у нас. Праўда, апошнім часам гэта папулярнасць пайшла на спад. Правобразы сучаснай жуйкі былі знойдзены па ўсім свеце і налічваюць да 5000 гадоў. Першая знойдзеная гумка па праве лічыцца прадстаўніцаю неаліту. Старажытныя грэкі, мая, індзейцы, сібірскія плямёны, усе яны любілі пажаваць якой смалы ці каўчуку для ачышчэння зубоў і свежасці дыхання, а можа і проста для ўзняцця настрою. Цяпер жуйкі робяцца з неядомай эластычнай асновай і розных ароматычных дадаткаў. Хорошая у тебя улыбка, плохая улыбка никакого значения не имеет. А вот поесть картошки с мясом – это наш национальный приоритет. И, конечно, люди пока еще не достигли европейского уровня. Многие считают, что мы на пути в Европу, и чем больше будем жвачки потреблять, тем будем больше европейцами и даже проамериканцами. Теперь и у нас есть супер-жвачка «Бумер». Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Вытворчасць жавальных гумак наладзілі ў ЗША яшчэ ў 1848 годзе. І гэта ў выніку сталася залатой жылай для вытворцаў, якія што толькі не рабілі на пачатку, каб папулярызаваць свой тавар. Жуйкі прадавалі ў аптэках, дабаўлялі ў іх пепсін і выдавалі за лекі для стрававання. Вось жа іронія пад назвай «Усё, што нас не забівае, робіць мацнейшымі». Яна заменяе зубную шчотку і зубную пасту. Можа быць выкарыстана як гігіенічны сродак. Канешне, ні ў якім разе нельга ўжываць яе на галодны страўнік, бо разам са сліною пачынае выпрацоўвацца і страўнікавы сок, які утрымлівае кіслату, як фактар агрэсіі для слізістай страўніка. Сёння можна знайсці жуйкі нават з вітамінамі. Сапраўды тавар для продажу ў аптэках. Але нават гэта не дапамагае ўтрымаць іх продажы на ранейшым узроўні. Папулярнасць жавальнай гумкі з кожным годам скарачаецца. Это не совсем полезно для здоровья, как показывает практика и уроки биологии в школе. Иногда применяю, конечно, потому что свежесть во рту и что-то такое. Как мы видим, все заляпано жвачками, поэтому даешь леденцы. Выслоўе пра лепш жаваць, чым гаварыць, перастае быць ісцінай. Жаванне, вядома, і цяпер супакойвае. Але сёння, каб супакоіцца, не абавязкова нешта жаваць. Сучаснасць падаравала нам спіннеры ды інтэрнэт. І жуйкі сталі нямоднымі на радасць дворнікаў, прыбіральшыц і афіцыянтаў, якія пастаянна адскрыбаюць гумку ад розных прадметаў. Пашчасціла мо толькі сінгапурцам, дзе гэты тавар забаронены з 1992 года. Потом, когда люди жуют, они меньше высказываются. Скажем, для молодежи я бы на месте власти раздавал бы жвачку бесплатно где-то. Особенно, скажем, на площади, на Майдане собираются, а тут приезжает большой автомобиль и раздает жвачки. Они молчат, они не говорят, не кричат, они молчат, жуют жвачку, и все хорошо будет. 21 стагоддзе не шкадую нікога і забіраю нас лепшае, што так полюбілася ў мінулым, нават з гісторыяй на 5000 гадоў. Марыя Арцыбашева, Суб'ектыў, Белсат.